Let's go! Breakfast, lunch, biscuits, tasty, yummy, delicious. Ці не голодає яна там у далекой Англії. And have dinner, вечеру. Traditional food in Belarus. Смачно, смачненько, смачнюще. Unit 5, Lesson 2. Breakfast, lunch and dinner. Сніданок, обід і вечеря. Visiting Beryl. У гостях у Beryl. Hello, my dear friends. Last time we spoke about breakfast. Max had very healthy food for breakfast. На мінулым занятку Макс паснедаў вельмі здаровай ежай у гасцях у Берыл, у Манчестары. А сёння мы пагаворым і пра абед, і пра вячэру. Дарэчы, калі яны ў Англіі? Ці не згаладае наш Макс там? Давайте разбирацца. Hello, Ginger's on the wire. Алло, Джинджер слухае. Як ви пам'ятаєте, у Батумі у Джинджер і Макса застаўся добры сябар – кот Чарлі. Чарлі вельмі цікава было, як там жывецца Джинджер і Максу у Манчестары. І вось на другі дзень гасцявання Джинджер у Манчестары Чарлі ёй патэлефанаваў. Праверыць, ці не голодае яна там у далёкай Англіі. І засыпаў Джинджер самымі рознымі пытаннямі. When does Beryl's family have breakfast, lunch, dinner, вечеру, dinner? What do British people usually have for lunch? Where do many children have lunch? What is a packed lunch? What do British people have for dinner? What do British people usually have with tea? «Сам послухай», – сказала Джинджер і паднесла слухаўку да кухні. А там Берыл акурат абмяркоўвала з Максом усе гэтыя пытанні. Beryl. Did you like breakfast, Max? Max. Yes, thank you. Beryl. I'd like to tell you about meals in our family. Max. Yes, Beryl, please tell me. Beryl. We have 3 meals a day: breakfast, lunch and dinner. Breakfast time is at 7:30 a.m. A traditional English breakfast is bacon and eggs, sausages and tomatoes or mushrooms, orange juice, toast and butter and jam, and a cup of tea with milk. Max. Oh, that's a lot. What about lunch? Beryl. We usually have lunch at 1 p.m. On school days, children have lunch at school. Sometimes they take a packed lunch. This is often a sandwich, some crisps, some fruit, and a drink. Max. I see. Beryl. In the evening, we get together and have dinner, вечеру. It is usually at 7 p.m. A traditional English dinner is meat and vegetables. One of the vegetables is often potatoes. Many people also like pasta and rice. Max. I like pasta. Beryl. And one more tradition. Tea is Britain's favorite drink. We usually drink tea with milk. We can have tea with chocolate, cakes, rolls or biscuits. Max. Thank you, Beryl. Now I know a lot about British meals. Таким чином, давайте праверым, ці атрымаў кот Чарлі адказы на ўсе свае пытанні. When does Beryl's family have breakfast, lunch and dinner? Калі ў сям'і Берыл сняданак, абед і вячэра?
Breakfast is at 7:30 a.m. Пам'ятаєте, як правильно називається наш час? AM – це значить до обіду. 7:30 ранку. 7:30 a.m. Lunch is at 1 p.m. Після обіду. 1 p.m. Dinner is at 7 p.m. What do British children usually have for lunch? Чим обідають звичайно британські діти? They take a packed lunch. Правильно, вони беруть з собою собойку, a packed lunch. This is often a sandwich, some crisps, some fruit, and a drink. Where do many children have lunch? І де ж многі дітки обідають? At school. What is a packed lunch? That's food taken to school. Знову ж, собойка. What do British people have for dinner? А чим вечерюють британські люди? A traditional English dinner is meat and vegetables. Традиційна англійська вечеря складається з городнини і м'яса. One of the vegetables is often potatoes. Many people also like pasta and rice. What do British people usually have with tea? Що, звичайно, люди у Британії їдуть разом з гарбатою? British people have tea with chocolate, cakes, rolls or biscuits. Tasty, yummy, delicious. Смачно, смачненько, смачнюще. Breakfast, lunch, tea or dinner. Сніданок, обід, гарбата ці вечера. А тепер давайте познаем по картинках, что з гэтага? Breakfast, lunch, tea and dinner. Bacon and eggs, sausages, tomatoes, mushrooms, orange juice, toast, butter, jam, a cup of tea with milk, a sandwich, some crisps, some fruit, a drink, meat, vegetables, potatoes, pasta, rice, chocolate, cakes, rolls, biscuits. Што ж з гэтага ядуць на сняданак? So, breakfast. Bacon and eggs, sausages, tomatoes, mushrooms, orange juice, toast, butter, jam, a cup of tea with milk. Што з гэтага ядуць на абед? What do people have for lunch? A sandwich, some crisps, some fruit, a drink. Што з гэтага брытанцы ядуць з гарбаткай? What do people have with tea? Chocolate, cakes, rolls, and biscuits. And finally, ну і на вечеру. Що застається на вечеру? What do people eat for dinner? Meat, vegetables, potatoes, pasta, rice, and that's it. Meals in Belarus. Прийоми їжі
у Беларусі. Калі Бэрыл расказала Максу пра іх ангельскія звычкі ў ежы, яна пацікавілася нашымі, беларускімі. І вось што Макс ёй распавёў. We usually have breakfast at 7:15 in the morning. We often have cereal with milk and sugar, or eggs with sausages and tea or coffee with toast. At school, pupils have another breakfast after the third lesson. It's usually salad and juice with a roll. Rolls are very tasty in the school canteen, у школьной столовце. In the school canteen, children like them. At 2 or 3 o'clock in the afternoon, we have lunch. We have soup, meat, potatoes or rice, and some drinks. We always have some vegetables for lunch. Cucumbers, cabbage, tomatoes, or carrots. My dad doesn't usually have lunch at home. He goes to the canteen near his office. We have our evening meal at 8 o'clock. We usually have pasta with meat or fish, with potatoes and tea. Potatoes are the traditional food in Belarus. After dinner, children eat an apple or some other fruit. My favorite food is pancakes with butter or honey. They are delicious. My favorite drink is green tea. It's healthy. Як бачым, Макс расказаў Бэрыл усё пра нашыя беларускія сняданкі, абеды і вячэры. Бэрыл моцна ўразілася, што снедаем мы так рана, at 7:15 in the morning, а 7:15 ранку. І што сняданкі ў нас такія лёгкія, усяго толькі cereal with milk or eggs with sausages, аўсянка з малаком ці яйкі з сасіскамі. Затое паглядзіце, якія ў нас абеды. Гэта не нейкі там sandwich and the packed lunch. Гэта не нейкая канапка ў сабойцы. У нас на абед і суп, і мяса, і бульбы, ці рыс, і гародніна, гуркі, капуста, памідоры, морква. Да таго ж, у адрозненні ад ангельцаў, мы часта ходзім абедаць у сталовыя, to the canteens, у сталовыя. Ну і вячэра ў нас пазней, чым у ангельцаў. At 8 o'clock, а 8 гадзіне. На вячэру мы разам з мясам ці рыбай ямо макарону ці нашу традыцыйную любімую бульбу, potatoes. Думаю, такая вячэра была Бэрыл даспадобы. Words, words, words. Словы, словы, словы. Let's play a game now. We'll spin the wheels and get 2 words about meals. We will try and connect them into a sentence. Мы пакруцім чароўныя колы, і яны выдадуць нам 2 выпадковыя словы з сённяшняга урока пра ежу. Мы паспрабуем з'яднаць гэтыя 2 выпадковыя словы у адзін сказ. Let's go! Tasty and pancakes. It's easy. Pancakes are very tasty. Блінчики вельмі смачныя. Наступны ход. Meat and biscuits. That's harder. Як жа іх злучыць? Мяса і пячэнькі. I know. I don't eat biscuits with meat. Я не ем пячэнькі разам з мясам. First meat, then biscuits. Next one. Packed lunch and vegetables. Як жа іх злучыць? Ага, I know. My dad puts vegetables into my packed lunch. Тата кладзе гародніну мне з сабой у школу. Vegetables are healthy, таму што гародніна карысная. New words of the lesson. Новыя словы гэтага урока.
Today we have learned a lot of new words about breakfast, lunch and dinner. Сёння мы вывучылі шмат новых слоў пра сняданак, абед і вячэру. Занатуйма тыя словы, каб ведаць, чаго прасіць на сняданак, на абед і на вячэру, калі раптам прыедзем у Англію. І пра чакалядкі да гарбаты таксама не забудзем. Tasty – смачны. Yummy – смачненькі. Delicious – смачнющы, вельмі смачны. Packed lunch – сабойка. Dinner – вячэра. Meat – мяса. Vegetables – гародніна. Rice – рис. Crisps – чипсы. Mushrooms – грибы. Biscuits – печиво. Sausage – сосиска ці кілбаса. Pancakes – блінчики. Cakes – пірагі ці торты. Вы ўжо ведаеце, што перад ежай можна сказаць «Bon appétit» – смачна есці. А сёння я вам скажу па-іншаму. Enjoy your meal, што таксама значыць смачна есці. Enjoy your meal